У Вялікай Брытаніі 4 ліпеня маюць адбыцца парламенцкія выбары, пасля якіх, імаверна, зменіцца ўрад. Як гэта паўплывае на брытанскую палітыку і на падтрымку ўкраіны? Якія вынікі Брэкзіту, выхаду Брытаніі з еўразвязу? І ці можна казаць пра брытанскі характар? Пра ўсё гэта ды пра іншае мы пагутарым у сённяшнім падкасце «Куды коціцца свет». З вами Алексей Знаткевич. Куды коціцца свет? І наш госць сёння Павел Шаўцоў, юрыст-міжнароднік. Ён практыкуе ў Лондоне ад 90-х гадоў. Ён намеснік старшыні згуртавання беларусаў у Вялікай Брытаніі і апякун лонданскай бібліятэкі імя Францішка Скарыны. Добры дзень. Добрый день. Спадар Шаўцоў, выбары ў Брытаніі меліся адбыцца не пазней за студзень наступнага году. Наколькі я разумею, цяпер паводле апытанняў істотную перавагу маюць апазіцыйныя сілы, лейбарыйская партыя. Чаму прэм'ер-міністр і лідар кансерватыўнай партыі Рышы Сунак абвясціў выбары цяпер? Якія яго разлікі? Так, сапраўды, дату выбараў выбірае правячая партыя, і ніхто дакладна не ведае, чаму ён выбраў менавіта гэтую дату. І шчыра кажучы, ён крытыкаваўся сваёй жа партыяй за гэта. Ну, тут розныя ідуць гэтыя прапановы. Некаторыя лічаць, што гэта то, што называецца feel-good factor, што проста як бы фактор добрага настрою, што гэта лета, гэта чэмпіянат Еўропы. Другія лічаць, што цяпер былі досыць добрыя эканамічныя паказчыкі. Напрыклад, інфляцыя знізілася амаль што для іх да 2%, што ў прынцыпе гэта іхні што яны гэта чакаюць, каб яна была. То есть ён проста гэта хацеў гэта хутка зрабіць, пакуль больш-менш не было ніякіх такіх чорных лебедзей не прыплыло. Ну, магчыма, таксама ён стаміўся ад унутрапалітычнай барацьбы, бо там яны страцілі некалькіх сваіх дэпутатаў, і зноў там паднялася, што можа яго трэба перабраць і кагосьці іншага ўжо ўнутры партыі. Бо, бачыце, праблема брытанскай сістэмы, што яна дамінуецца двумя вельмі вялікімі партыямі. Фактычна, з аднаго боку, гэта робіць большую стабільнасць у парламенце, бо няма шматлікіх малых партыяў дробных. З другога боку, ідзе ўвесь час барацьба ўнутры гэтых вялікіх партыяў, бо там фактычна гэта не адзіная партыя, нават некалькі партыяў. Там ўнутры лейбарыстаў ёсць больш там цэнтрысцкія і больш марксісцкае крыло, і тое самае сярод кансерватараў. Там ёсць гэтыя розныя фракцыі, якія ўвесь час паміж сабой сварацца. Гэта стварае таксама нестабільнасць. І хоць яго перабралі пасля пару год таму, гэта не было такое асаблівай там большасцю ўнутры партыі, ён недастаткова папулярны. І адна з тэорыяў, што ён проста стаміўся ад гэта палітычнай барацьбы, і кажа, давайте правядзем выбары, калі я перамагу, тады як бы адчапіцеся ад мяне, калі не, то не. Я бачу, паводле апытанняў, цяпер лейбарысты маюць перавагу прыблізна на 20% пунктаў. Ці гэта сведчыць пра імаверную перамогу? І калі яны перамогуць, ці можна чакаць нейкіх рэзкіх зменаў у знешняй палітыцы і асабліва ў падтрымцы ўкраіны? Так, сапраўды, яны верагодна, што яны перамогуць, але можа не такім працэнтам, як кажуць, бо шмат людзей, якія публічна крытыкуюць кансерватараў і ганьбяць, яны прыватна могуць за іх галасаваць. Тут праблема такая, што кансерватары былі пры ўладзе ўжо фактычна з 2010 года, і ў 2019 яны атрымалі велізарную перамогу. І таму людзі лічаць, што ім далі вялікі як бы крэдыт, а яны з гэтым крэдытам асабліва шмат чаго не зрабілі. Таму нават тыя, хто падтрымуюць кансерватыўную партыю, яны іх вельмі ганьбяць публічна, але гэта не значыць, што яны абавязкова не будуць за іх галасаваць. Такое ёсць. Што больш гэта для кансерватараў праблематычна, што цяпер гэта стварылася такая больш правая партыя Наджела Фараджа, это рэформ, яны могуць ацягнуць шмат галасоў. Гэта яна не так даўно была. Ён падаўся цяпер на парламентарыя Наджел Фарадж. Гэта досыць такая папулісцкая фігура, які досыць папулярны ў некаторых колах. Ён сапраўды можа адцягнуць шмат галасоў ад кансерватараў. І таму гэта ягоны, скажем, прыход, ён робіць вялікую перамогу лейбарыстаў больш верагоднымі.
Вось цяпер гэта пытанне наконт ці зменіцца што ў палітыцы. Вось у прынцыпе цяпер лейбарысцкая партыя пад Кіраном Стармерам досыць цэнтрысцкая, то есть як можа вы ведаеце, ён перамог вось то марксісцкае крыло Джеремі Корбіна, якія з трэскам прайгралі мінулыя выбары 19-го года, і як бы завёў лейбарысцкую партыю досыць на цэнтрысцкія пазіцыі, і цяпер, шчыра кажучы, яны не асабліва і адрозніваюцца ад кансерватараў. То есть кансерватары яны як бы правацэнтрысцкія, это левацэнтрысцкія, но яны не так і далёкія адзін ад аднаго. Я выбачаюся, спадар Шаўцоў, а вы можете даць канкрэтны прыклад, ці ёсць разыходжанні, ці ёсць падчас выбарчых нейкіх меркаванняў, дэбатаў, ці згадваецца пытанне вайны ва ўкраіне, і ці ёсць паміж імі разыходжанне? Наконт гэтага няма. Украіну падтрымоўваюць весь палітычны спектр Брытаніі, акрамя як бы радыкальных левых ці радыкальных правых. Наконт гэтага тут адрозненняў няма сярод цэнтрысцкіх партыяў. Украіну падтрымлівалі і будуць падтрымліваць. І знешняя палітыка таксама асабліва не зменіцца. Одна з прычын, чаму з трэскам прайгралі лейбарысты ў 2019 годзе на выбарах, таму што Джеремі Корбін, ён бы недастаткова патрыятычны менавіта ў знешняй палітыкі. І гэта вельмі не спадабалася шмат прыхільнікам лейбарысцкай партыі. Вось такому гэта простаму народу, які заўсёды галасаваў за лейбарыста, вось, а тут прыходзіць такі, які досыць непатрыятычны марксіст, і гэта вельмі людзям не спадабалася. Таму што вось што цяпер робіць Кіран Стармер, гэта менавіта ён на такіх моцных патрыятычных пазіцыях, што гэта Брытанія, гэта будзе ўплывовая краіна ў міжнародных адносінах, мы будзем гэта павялічваць нашу абароназдольнасць, мы будзем падтрымоўваць Украіну і так далей. То есть цяпер такой пагрозы няма. Яна магла быць на мінулых выбарах, калі перамог Джеремі Корбін, але пад Кіраном Стармером гэтага не будзе, і я думаю, ён будзе падтрымоўваць Украіну не менш, чым падтрымоўвае Рыші Сунак. То есть наконт гэтага тут, я кажу, разыходжанняў няма, акрамя вось гэтых радыкальных левых ці радыкальных правых, якія па сваіх розных прычынах могуць Украіну не падтрымоўваць і нават быць прапуцінцамі. А ва ўнутранай палітыцы якія асноўныя разыходжанні, пра што ідуць спрэчкі? Зноў-такі, это досыць дробныя рэчы. Вось адзін прыклад, што цяпер тут ёсць прыватныя школы ў Брытаніі, публічныя, вось і прыватныя школы, яны цяпер не плацяць там некаторыя падаткі, вось, і лейбарысты хочуць гэтую адмяніць, каб яны таксама падаткі плацілі, вось. Яны цяпер зроблены карытатыўнай арганізацыі прыватныя школы, і лейбарысты кажуць, вось, гэта элітныя школы, чаму яны павінны быць вызвалены ад падаткаў, вось, мы гэта вядзем той падатак на дадзеную вартасць, гэта VAT, вось. То есть такая гэта як бы, досыць лейбарысцкая рэч, што гэта вось яны элітныя школы, не хочуць, каб яны нейкія прывілегіі мелі фінансавыя. Вось такого кшалту гэта дробная рэч, бо, шчыра кажучы, такіх велізарных разыходжанняў няма. Прынамсі, публічна. Пасля гэта можа быць, бо вядома, в лейбарысцкай партыі застаецца гэта левае крыло, і, можа бы, Стармер будзе прымушаны нейкі рабіць такія больш радыкальныя левыя рэчы. Но пакуль што ён кажа прама, што ніякіх не будзе там гэтых велізарных гэтых падаткаў, і нічога такого радыкальнага левага не плануецца. І наадварот, яна сустракаецца з бізнесам там, і ягоны гэты міністр эканомікі, вось, будучай, і кажа, што ніякіх вялікіх зменаў не будзе, гэта будзе стабільнасць пад лейба, і бізнес-лідеры як бы гэта з гэтым згадзіліся і іх падтрымоўваюць. То есть такое гэта, то бок, небяспекі вялікай няма, што яны зробяць нешта такое радыкальнае, бо цяпер лейбарысцкая, як я казаў, лейбарысцкая партыя досыць цэнтрысцкая, і ў знешняй, ва ўнутранай палітыцы вялікіх зменаў не будзе. Я кажу, галоўнае, чаму яна папулярная, вось гэта менавіта, што тут была ўжо, як кажуць, гэта жартуюць, аднапартыйная сістэма з 10-го году. Вось кансерватары перамаглі, яны былі 14 гадоў, ім далі ўсю ўладу, але шмат людзей лічаць, што яны з гэтай уладай мала што зрабілі. Вось. І таму кажуць, ўжо час прыйшоў як бы для зменаў. Вось якраз хацеў працытаваць пытанне амерыканскае, якое цытуе амерыканскае выданне New York Times, там 73% брытанцаў якраз гавораць, прыйшоў гэты час да зменаў, але вы кажаце, што гэта менавіта толькі таму, што
яны доўга ва ўладзе, кансерватары, але там згадваюцца такія праблемы, як сістэма аховы здароўя, што брытанцы незадаволеныя сістэмай аховы здароўя, праблемы з інфраструктурай. Вось наколькі лейбарысты там адрозніваюцца ад кансерватараў у гэтых пытаннях? Ну, таки мало чим адрознюється, бо так, система охорони здоров'я тут була зроблена після війни, це NHS називається, це National Health Service, і він безплатний, ось. І раз по раз там дебати кажуть, може, нешто там треба платити, може, нешто буде платне. І щиро кажучи, некоторі речі при любой владі становляться платне, наприклад, там такі пластичні операції, це ось, ну, косметичні, ось, за їх якби витягують з NHS і робить, каб люди платили. Але головная проблема з заховой здоров'я – це те, що насельніцтво стареє. Ось, вядома, коли гэта зрабілі пасля війни, бо була інша демографія ось, в Україні. А тепер, як це шмат старих людей, це просто стварається ось гэта великі на систему здоров'я, і треба кидати додаткові мільярди, і з цим якби нічого не зробиш. Ось, і ні лейбористи особливо там не можуть. Тобто, то так, і вони перед одним тільки ось таке роблять, що називається soundbite, що ми там знайшли ще 5 тисяч докторів, ми знайшли 6 тисяч докторів. Ось, але це знов таки таке не радикальне, а это ну, не радикальне, а такое досить дробне. І з інфраструктурою так само. Тобто інфраструктура тут знов таки проблем, наприклад, житлом. Ось велика проблема це в Британії. Тут просто особливо на півдні країни, ось це зв'язано з питанням імміграції, тут просто вельми щільно заселена країна, і тут особливо немає де будувати доми. Ось, і тут є ця концепція зеленого пояса около Лондона, Green Belt, і раз по раз люди кажуть, що треба, ось, може, більш будувати там замість цих польов, лісов, а другі кажуть, що, мовляв, це з глузду з'їхали, а чим ми тоді дихати будемо. Ось, і знов-таки я не думаю, що там лейбористи будуть радикально, все тут почнуть асфальтом закатувати, і будувати доми, і будувати. Бо це просто таке складальне, досить маловирішальне проблеми радикальним способом. Тобто там можна нешто робити там поступово, але це так, ті проблеми, які людей хвилюють, але просто для їх немає вельми легкого рішення, яка партія це не робила. Це просто становиться такими ідеологічними спречками, бо частка, може, навіть і культурних воїнів, але в реальності ось ця проблема охорони здоров'я, проблеми домов, проблеми структури, вони легко не вирішаться ніким. Вот. Это просто, я ж кажу, просто така структура країни, особливо на півдні, яка робить це вельми проблематичне речі. Зразумела. Пройшло вже 8 гадоў ад рэферэндуму пра выхад Брытаніі з еўразвязу, так званы Брэкзіт, і ўжо 4 гады фактычна пасля самога Брэкзіту. Калі адкінуць менавіта такія каштоўнасныя выбары за Брэкзіт ці супраць, там, за брытанскую незалежнасць, брытанскую самастойнасць, супраць дыктату Брюсселя з аднаго боку, ці за там, супольны лёс з Еўропай з другого боку, взяць это чыста эканамічна і паглядзець на лічбы. Як можна ацаніць Брэкзіт? Гэта быў правал, гэта быў поспех ці нешта іншае? Тут ёсць некалькі праблем з гэтым, бо, па-першае, адразу пасля Брэкзіта прыйшлі два страшэнных звера, гэта ковід і вайна. І таму гэтыя эканамічныя лічбы вельмі цяжка інтэрпрэтаваць. Вось, таму, што пасля, як толькі вось Брэкзіт здарыўся, людзі кажуць, давайте паглядзім, як эканоміка робіць, тут здарыўся ковід, калі краіну проста зачынілі, людям платили за то, каб яны не працавалі, і гэтак далей. Пасля прыйшла вайна, і вось гэта вынікі вайны, і што гэта цэны на газ, і вынікі таго, што была закрытая краіна, выліліся вялікую інфляцыю, не толькі ў Брытаніі, ва ўсім заходнім гэтым свеце, што в Брытаніі была інфляцыя 11%, як не было 70-х гадоў. Ось, цяпер она гэта апусцілася ўжо бліжэй до 2%. Ось. Таму тут цяжка сказаць. Ось, напрыклад, такі прыклад, што пасля ковіду не стала, быў вялікі недахоп кіроўцаў грузавікоў, грузавых аўтамабіляў. І некаторыя пачалі крычаць гэта за Брэкзіт, а аказалася, што гэта не за Брэкзіта, што падчас ковіду проста не рабілі курсы кіроўцаў. Ось, і просто гэта таму, што не рабілі курсы, не было новых кіроўцаў, як бы, ну, дадзена ліцэнзіі, просто не хапіла людзей. То есть, ось, а спачатку казалі это за Брэкзіта, таму што там паехалі ўсходнееўрапейцы да хаты, бо тут больш кіроўцаў, грузавікоў, усходнееўрапейцы.
Вось. То есть вельмі цяжка сказаць, таму што вось я кажу, гэтыя тры рэчы яны вельмі змяшаліся, вось, і ўсё гэта эканамічна пераблыталі. Вось. Ну, з другога боку, так, з неэканамічнага пункту гледжання людзі, якія падтрымоўвалі Brexit, шмат з іх лічаць, што гэта правал, бо кансерватары з Brexitам нічога не зрабілі. Вось. То есть у іх такая пазіцыя, што Brexit вам развязаў рукі, што вы маглі рабіць ўсё, што хочаце, гэта асабліва з пытаннем эміграцыі. Вось. А кансерватары фактычна нічога не зрабілі з гэтым. І вось таму гэта зноў-такі яны кажуць, гэта час зменаў, бо чаму яны хацелі Brexit, каб былі развязаныя рукі, то есть каб магла краіна сама рэгуляваць эміграцыю, каб магла краіна сама рэгуляваць індустрыю, вось, і гэтак далей. Таму што я думаю, што адрозненне паміж рознымі краінамі еўрапейскімі. Вось. І гэта як бы свабоды натрымалі, але з гэтай свабоды нічога не зрабілі. Ось, і таму ось ідзе вялікая крытыка, што Brexit это правал з боку тых, якія падтрымоўвалі Brexit. Што Brexit это правал, таму што кансерватары з нічого не зрабілі. Ось такая крытыка ёсць. А кажу, эканамічна вельмі цяжка сказаць, но з другого боку, ось эканамічныя, так бы сказаць, тренды Брытаніі мала адрозніваюцца ад трендаў іншых заходніх краінаў. То есть вось тыя праблемы эканамічныя, што былі інфляцыі, яны былі абсалютна па ўсім заходнім свеце. Вось. І такія, бо цяпер інфляцыя ўпала таксама ва ўсіх краінах. То есть гэта мала Брытанія адрозніваецца ад іншых. З другого боку, Brexit, бачыце, ён зрабіўся часткай вось гэтай ідэалагічнай проста культурных войнаў. І таму цяжка часам аб'ектыўна нешта зразумець, бо калі гэта пазітыўныя эканамічныя фігуры, пачынаюць людзі крычаць гэта з-за Brexita. Вось Brexit рукі развівае, там у нас некая пазітыўная эканамічная паказчык. А калі гэта негатыўны, другія крычаць, вось гэта з-за Brexita у нас негатыўны паказчык. А ці за Brexit, не за Brexit, цяжка зразумець, я кажу, потому что там... Зразумела. Скажыце, калі ласка, а калі лейбарысты прыйдуць да ўлады, ці ёсць імавернасць, што яны пачнуць зноў збліжацца з еўразвязам ажно да ўступлення ў еўразвяз? Ці гэта ўжо праехалі, так бы мовіць? Не, гэта, я думаю, праехалі. Тут трэба глядзець на больш такія глыбокі, чаму Брытанія выйшла з еўразвяз, тому што Брытанія ніколі не адчувалася частка вось гэта палітычнага праекту еўрапейскага. То есть тут была пазіцыя, чаму яны змаглі гэты рэферэндум перамагчы. Таму што больш людзей разглядала Еўропу заўсёды як агульны рынок эканамічны. Вось, яны казалі ў 1973 годзе, мы досыць позна далучыліся да агульнага рынку, і ніколі пытання не было пра палітычны саюз і пра адкрытую эміграцыю, ніколі людзі не пыталіся пра гэта. Што ніколі брытанскі народ не даў дазвол на палітычны саюз, ніколі брытанскі народ не даў дазвол на масавую эміграцыю з краінаў Еўропы. Вось. І гэта як бы зрабілі бы іх ведама, і таму людзі себя так адчувалі гэта пакрыўджана. Вось, і таму гэта набралася большасць на гэты на рэферэндум. Вось, таму гэта агульны рынок, так, але Європа, вядома, кажа, што мы не можам вам даць агульны рынок для тавару без агульнай іміграцыйнай прасторы. І таму з-за гэтага здарылася. То есть лейбарысты будуць так, яны па мажлівасці, яны будуць нешта будаваць, вядома, чым больш адкрытая з Еўропай, тым лепш, але толькі в эканамічным параметрзе. Культуральна тут брытанцы ніколі себя не адчувалі часткай Еўропы такой цэнтральнай. Тут ніколі не было еўрапейскіх сцягаў, еўрапейскага звязу. Брытанія ся лічыць атлантычнай краінай, у іх, напрыклад, пытаннях знешняй палітыкі і абароны нашмат больш цесныя сувязі з англамоўнымі краінамі. Напрыклад, гэта абмен гэтай intelligence, гэта контравыведка, у іх адбываецца з Аўстраліяй, з Амерыкай, з Канадай, а не з Еўропай. То есть яны гэтыя такія не даюць еўрапейцам гэту інфармацыю. То есть у іх яны ся лічаць так, гэта атлантычная нацыя, якая побач з Еўропай. Вось. І гэта як бы такая край Еўропы, атлантычная, але гэта ніколі ся не лічылі палітычна ў цэнтры гэта еўрапейскага звязу. То есть тут такого просто не было. Это ж была адзіная краіна, якая не была ні ў Шенгене, ні ў евро. Бо ўсе іншыя еўрапейскія краіны ці в абодвух былі, ці в адным з іх, вось, а Брытанія была ні там, ні там. То есть яны заўсёды былі так досыць адрознена, вось, а вырашылі выйсці зусім. То есть адзіная партыя, якая публічна хоча ўвайсці назад у еўрапейскі звяз, гэта лібдэмы, гэта ліберальныя дэмакраты, але яны гэта меншая такая трэця партыя. Але я не думаю, што большасць брытанцаў гэта падтрымаюць. Калі толькі, вядома, Еўропа не зменіцца, бо там ёсць праекты вось наконт гэтай
там що буде 4 ўзроўні вось еўрапейская, то там будзе нейкі цэнтр з агульнай інтэграцыяй, пасля там менш інтэграваныя. Калі нешта такое будзе, тады магчыма Брытанія і гэта, але вось гэтыя 4 свабоды, што асабліва эміграцыя, гэта, бо эміграцыя гэта адна з наіх вялікіх, вось, што людзі лічаць праблематычных рэчаў. Вось, як вы казалі, інфраструктура, ахова здароўя, эміграцыя гэта сярод гэтых трох. Ось, і таму тут вельмі будзе малы апетит на прыезд сюды зноў неабмежаваную колькасць эмігрантаў з заходняй Еўропы, бо бачыце, тут пазіцыя, што брытанцы лічаць, што яны ў Польшу не едуць, это палякі, якія сюды прыязджаюць. А калі гаварыць ввогуле пра зацікаўленасць гэтым рэгіёнам усходняй Еўропы, ці можна сказаць, што брытанцы цяпер ужо больш ведаюць, і ці можна сказаць, што ў 2020 годзе брытанцы адкрылі для сябе Беларусь? Так, з апошнім так, яны пачалі адкрываць, но, на жаль, вайна на Украіне гэта спыніла. На вялікі жаль, так, і Беларусі была вялікая зацікавасць, былі артыкулы шматлікія пра Беларусь, розныя аспекты. Вось, асабліва падабалася, што гэта жанчына вось вядзе, гэта тут такі быў феміністычны, гэта крыху таксама, але на жаль, з Украіны гэта весь акцэнт перамясціўся, і калі пра Беларусь ведаюць, гэта цяпер ведаюць як саюзніка Расіі, то есть гэта ў негатыўным сэнсе, а не ў пазітыўным. То есть гэта, на жаль, вось гэта пачыналася зацікаўленне, но яно як бы спынілася ў 22 годзе, на вялікі жаль. Вось, наконт таго, ці цікавіцца ўсходняй Еўропай, не так шмат, бо, бачыце, няма агульнай гісторыі, няма сямейных сувязяў, і вось гэта дамінуе, скажем так, што, конечно, менш, чым, напрыклад, я не ведаю, немцы цікавяцца ўсходняй Еўропай, бо з гэтых прычынаў. Ось, з тых, каго ведаюць, заўсёды тут ведалі добра, напрыклад, палякаў, падабаліся часоў вайны, бо палякі гэта лічыліся аліянтамі, саюзнікамі падчас Другой сусветнай і вялікі сябар Брытаніі. То есть тут заўсёды як бы любілі палякаў 40-х гадоў. Ось, і пра іх больш за ўсё ведалі, што вось гэта былі, што тут польскія цэнтры, тут было больш шмат Брытаніі палякаў жыло, вось пасля Другой сусветнай, вось пра іх ведалі. Пра астатніх ведалі нашмат менш. Што вядома пра украінцаў і беларусаў, якія тут таксама жылі, і было вядома менш, але пра іх нашмат ведалі менш, чым пра палякаў. Вось пра палякаў, напэўна, так. Вось усіх усходніх еўрапейцаў ведалі пра іх больш за ўсё. Яшчэ скажем, да апошніх рэчаў. Вось. Так што ведаюць мала, пакрысе даведаюцца, но кажу, што вось зноў-такі гэта тая рэч, што, бачыце, тут у іх культуральная сямейная сувязь з англамоўным светам таксама моцная, бо людзей, ведаеце, радня жыве тут в Амерыкі, в Аўстраліі, а не ў Чэхіі, і не там. І гэта, зноў-такі мяняецца, як тут стала вось гэта польская эміграцыя, гэта крыху пачало змяняцца. Тут проста стала краіна больш така разнашорстная в апошнія там 20 год. Лондон вельмі шмат прыцягваў, як фінансавы глобальны цэнтр, вельмі шмат прыцягваў расійскіх алігархаў. Яны там мелі і дамы, і свой бізнес. Ці штосьці памянялася ў гэтым сэнсе пасля падзеяў 22 году і расійскага маштабнага ўварвання ў Украіну? Так, конечно. То есть расейцаў прыцягвалі, як і прыцягвалі ўсіх іншых, гэта такая яшчэ старажытная палітыка Брытаніі, што яны заўсёды прыцягвалі эліты з іншых краінаў, каб іх проста ведаць, мець добрыя стасункі. Напрыклад, тут вучыліся шмат якія шэйхі з Блізкага ўсходу, гэта ў вайсковых акадэміях, там пасля якія сталі каралямі гэтых у Амане, там, і гэта заўсёды тут была такая палітыка прыцягваць вось такія эканамічныя палітычныя эліты з іншых краінаў. То есть з расейцамі менавіта такое, то есть не толькі іхнія грошы сюды прывезлі, іх таксама некаторых, вось Абрамовіч, вядома, добры прыклад, іх зрабілі часткай брытанскай эліты з гэтых прычынах, каб проста мець добрыя адносіны. Ось, і вядома, у 22 годзе гэта все стало адкручвацца, гэта проста вось то, што будавалася за 20 гадоў, гэта расійска-брытанскі эканамічныя адносіны, яны проста все сталі назад адкручвацца, як вось глядзець кіно назад, ведаеце, плёнку. То есть вось гэта Абрамовіч купіў Чэлсі, гэту яго Чэлсі забралі, яны пасля там зрабілі это сумеснае прадпрыемства па нафце калісьці на Камчатцы, гэта все адкруцілі, гэта брытанцы выйшлі з таго. То есть гэта сапраўды, гэта все брытана-расійскія эканамічныя сувязі былі адкручаны за месяцы, то, што стваралася гэтымі самымі некалькі дзесяцігоддзямі. Вось.
У 2014 годзе адбыўся рэферэндум пра незалежнасць Шатландыі, тады прыхільнікі незалежнасці не набралі большасці, але цяпер прыхільнікі незалежнасці ўжо шмат гадоў гавораць, што тады была іншая сітуацыя. Гэта было да Брэкзіту, а калі паглядзець на ўсе пытанні, шатландцы нашмат больш прыхільныя да еўразвязу за рэшту Брытаніі. Там якраз большасць падтрымлівае далучэнне да еўразвязу в адрозненне ад рэшты Брытаніі. Ці ёсць шансы, што прыхільнікі незалежнасці ў Шатландыі ўсё ж такі здолеюць дабіцца новага рэферэндуму? Я не думаю, бо там ситуація змянілася, бо там былі пры ўладзе партія нацыяналістаў ўжо прынамсі 10 год, і цяпер яны вельмі там непапулярныя. Там былі скандалы з былым шатландскім прэм'ерам, там вельмі непапулярны новы гэты кіраўнік нацыяналістычнай партыі. То есть гэта вось як бы паралель такая, каб БНФ быў на чале БССР 10 год і стаў вельмі непапулярны, і пасля сказаў, так давайте незалежнае зробім. І людзі б сказалі, так вы БНФ уже былі 10 гадоў БССР кіравалі. І навошта вам незалежнасць зробіць? Бо Шатландыя, яна досыць аўтаномная, бо што Блэйр зрабіў, яна была такая дэвалюцыя гэтай Шатландыі і Уэльса. То есть там досыць шмат аўтаноміі па мясцовых, як такіх у амерыканскіх штатах. І яны з гэтым зрабілі вельмі то, што людзі там лічаць, вельмі дрэнныя гэтыя. То есть там ахова здароўя і адукацыя горшая, чым у Англіі, і такія рэчы. Па-другое, уже няма такого, што называецца моментум. Я казаў, таварыш Ленін, ёсць дэкады, калі нічога не адбываецца, а ёсць дні ці тыдні, калі адбываюцца дэкады. І вось тады, ў 2014 годзе, гэта быў такі момант, які трэба было браць як бы за рогі і рабіць незалежнасць. Это той самы, як быў ён у Квебекі ў 95 годзе, калі там гэта 50 тысяч не хапіла Квебеку стаць незалежным ад Канады, а пасля гэта все вычылася, і цяпер Квебек, это частка Канады, нічого не падымаецца. Той самы пераломны момант быў на Беларусі ў 94 годзе, калі гэта зноў-такі вырашаліся дэкады за дні. Гэта зноў-такі на Беларусі пайшло ў той бок, і ўжо цяжка гэта назад адкруціць. Разумееце, гэта быў такі ў 14 годзе пераломны момант, калі так, Шкоцыя сапраўды магла стаць незалежным, але цяпер я не думаю, што гэта зноў стане, так. Бо там хутчэй за ўсё на выбарах пераможа шмат лейбарыстаў, якія юнionісты, замест гэтых на нацыяналістаў. То есть там гэта кансерватары там ніколі не былі папулярны, там фактычна заўсёды змагання паміж лейбарыстамі і нацыяналістамі. І цяпер усе чакаюць, што там лейбарысты больш возьмуць ці прынамсі шмат галасоў забяруць ад нацыяналістаў, і гэта пытанне ўжо як бы не асабліва будзе падымацца, так. Наконт еўрапейскага уніі, так, сапраўды, гэта шкоты яны былі больш праеўрапейскія, але гэта як бы, я не думаю, што гэта будзе дастаткова, каб нейкая там. Спачатку яны спрабавалі, я кажу, прашараваць гэта брытанскі ўрад, але пасля вось гэтай мясцовыя праблемы, гэта зноў-такі, вы ж ведаеце, гэта людзі жывуць мясцовымі эканамічнымі праблемамі, там, сацыяльнымі гэтымі, і гэта такія, гэта як пытанне як незалежнасць, гэта так, гэта калі вось людзі могуць быць у адзін там год быць вельмі на гэтым пытанні, а пасля яны вось сваё назад сацыяльна-эканамічныя рэчы, это ж людзі, разумееце. Я якраз хацеў спытацца, у тых жа Нью-Йорк Таймс пішуць, што у Брытаніі вельмі вялікае адрозненне ў эканамічных магчымасцях паміж Лонданам і рэштай краіны. Што рэшта краіны, калі адкінуць Лондан і наваколле, будзе бяднейшая за адзін з найбяднейшых штатаў ЗША Місісіпі, амерыканцы параўноўваюцца сваім, і што вось гэтае адрозненне, яно проста кідаецца ў вочы. Вось вы заўважаеце гэта няўзброеным вокам, што Лондан – гэта адна, так бы мовіць, краіна, а рэшта – гэта іншая? І так ці не. То есть тут гэта, конечно, спрошчана. То есть в Лондоне ёсць шмат бедных раёнаў таксама. З другого боку ёсць досыць заможныя гарадкі, гарады па-за межамі Лондона. Но в прынцыпе так, Лондон, як, конечно, магніт, ён прыцягвае, то есть лепшая праца, вядома, ёсць в Лондоне, тут гэта эканамічны цэнтр, тут можна зрабіць суперкар'еры, тут можна зарабіць багата грошаў, дзе не заробіш часткі Брытаніі. Но з другого боку тут самае дарагое жытло, з другого боку тут самы дарагі транспарт, то есть гэта зноў-такі гэта не калі напрыклад гэта
настаўнік, то у тебя может быть гэта лепшае жыццё ў Норычы, чым у Лондоне, бо там гэта заробак у тебя можа будзе крыху ніжэйшы, але там будзе у тебя дом каштаваць 3 разы менш, і будзе большы сад, і будзе там гэта фунт 50 каштаваць на аўтобусе праехаць там, а не за метро плаціць там 7 фунтаў. Ось, то есть это такое досыць спрошчанае паняцце. То есть так, праблема в Лондоне, что, конечно, гэта быў калісьці цэнтр вялікай імперыі, таму ён гэта разбудаваны сюды. Это была і сталіца палітычная, гэта была сталіца эканамічная, прычым не толькі брытанская, это была сусветная сталіца, бо калісьці Брытанія была гэта банкірам света да Амерыкі ў канцы 19 годдзя. І вся гэта інфраструктура будавалася, поэтому, конечно, Лондон, ён можа нават і за вялікі для Брытаніі, як сталіцы. Бо это была імперская сталіца. Таму так, калі так паглядзець спрошчана, то, вядома, Лондон гэта где все самае лепшае. З робак, это я кажу, это досыць спрошчаная карціна, бо ёсць і рэгіянальны, нават за Шатландыю, бо Эдинбург лічыцца заможным, а гэта Глазго, ён лічыцца досыць, наадварот, то есть там вельмі гэта бедныя людзі, там вельмі дрэннае здароўе ў людзей, самае горшае ў Брытаніі, вось Глазго. Тут самые, то, что называется депрессивные регионы, это вот, где ранее была индустрия, где ранее были копальни, где ранее была текстильная промысловость, где ранее были такие курорты узбережные, которые уже не популярные. То есть просто там это загнулись мясцовой индустрии, а замест гэта ничего не зрабілася. Ну и это, я думаю, в Чехии что самое есть. Это были такие вот промысловые места, которые теперь не промысловые, бо там переехал, например, Китай промысловость, и куди ще. І просто там нема добрих працаў, там нема чаму робіць, і сапраўды гэта в очі кідаецца. Конечно, калі праехаць на машыне праз такія гарадкі месцы, то гэта вельмі кідаецца. Гэта якія там гэта крамы, якія там гэта дамы, ці напшарпаны, это вельмі заважаецца. Ось, это я дарэчы, вось ездзіў для цікавасці. Ну, я так кажу, это нашмат больш нюансавае. Бо і на поўначы ёсць досыць заможныя гарадкі, ось, напрыклад, Чэстер, вось ён на мяжы, там гэта недалёка ад Манчестера і Валі, это досыць заможны гарадок, досыць прыгожы такі, гэта дзе там жывуць футбалісты, дзе жывуць там гэта мільянеры, дзе там гэта ўсё, то есть. Я хотел трошки змяніць зараз тэму і спытацца у вас пра стаўленне брытанцаў да каралеўскай сям'і і манархіі, бо сацыялагічнае пытанне сёлетнія службы Іпсас паказалі, што манархія і каралеўская сям'я па-ранейшаму захоўваюць даволі значную папулярнасць, і пазітыўна да монархіі ставіцца больш людзей, чым негатыўна. Што гэта для брытанцаў? І ці падзяляе гэта неяк брытанцаў? Ну, по-першае, монархія – это частка брытанскай непісанай канстытуцыі. То есть тут гэта, калі, напрыклад, монархію адмяніць, гэта фактычна это новая краіна. Это трэба тады пісаць новую канстытуцыю, это трэба перарабляць абсалютна ўсе інстытуты. Тут же ўсё завязана, бо хто такі прэм'ер-міністр? Гэта галоўны міністр яго вялікасці. То есть змяніць монархію – это досыць складана. Это фактычна рэвалюцыя, якая, прынамсі, юрыдычная, нават тут юрысты называюцца, гэта King's Council, гэта яго вялікасці, там, то есть гэта вельмі цяжка монархію адмяніць, нават калі б людзі хацелі. З другого боку, большасць монархіі адмяняць не хоча, бо на чале дзяржавы людзі хочуць мець фігуру не палітычную, не ідэалагічную, такую досыць нейтральную. Вельмі мала людзей хацелі бачыць гэта кіраўніком дзяржавы Сунака ці Стармера, ведаеце, ці Джонсона, ці кагосьці яшчэ. Тут лічыцца, што палітыка – это брудная справа, якая займаецца палітыкай, і палітыка тут сапраўды становіцца кожны год больш бруднейшая, больш драбнейшая, пра якую мы можам пагаварыць можам больш. А з другого боку, як бы, кароль ці каралева – гэта такія фігуры, якія стаяць па-за палітыкай, гэта проста такі сімвал дзяржавы. І гэта большасці людзей падабаецца. Вядома, тут ёсць меншасць, якая хоча адмяніць монархію, за рэспублік, кажуць, а вось там во Францыі тое, у Амерыкі тое, але гэта меншасць. Я думаю, гэта не стане большасці пры маім жыцці. Так, гэта тут нема такого. Ну, я думаю, некаторыя монархі больш папулярныя. Вось гэта каралева, што адышла, яна была вельмі папулярная, адна з найбольш папулярных монархаў за апошнія стагоддзі. Яна шмат зрабіла для
для папулярнасці. Ось Чарльз там побачым, ён можа менш папулярны, но пакуль што не папулярны. Ось гэта пра фігуру. Ну з другого боку, каралеўская сям'я гэта такія мясцовыя кардашаны, ведаеце, гэта просто такая селебрытіс, бо тут вядома моцная культура селебрытіс, і вось гэтыя все плёткі там пра Харі, пра Меган, это вельмі тут папулярныя вось. Сярод шмат каго, то есть каралевскую сям'ю яшчэ вось любіць, што это просто цікавая такая вось селебрыці сям'я, якая заўсёды тут, вось і таму пра іх вельмі пішуць заўсёды дробныя навіны, што той там Уільям патэлефанаваў Хары і тое сказаў там ці наадварот, вось гэта шмат людзей просто іх цікавіць, я кажу, як нейкі Кардашьянс такія вось гэта, ну. А ці справядлівае такое меркаванне, што у Брытаніі вельмі падзеленае грамадства і розныя слаі мала паміж сабой камунікуюць? Ці гэта стэрэатып? Не, гэта не стэрэатып, гэта сапраўды так. Тут існуюць вельмі моцныя сацыяльныя культуры, вось. І таму сацыяльныя ліфты не так працуюць, як маглі б працаваць гэтых в іншых краінах. Тут людзі розных класаў размаўляюць з іншымі акцэнтамі, у іх іншы кругагляд. Ось, і таму так, часам нават мала перасекаюцца. І тут нават ёсць такая вось гэта гонар вось свайго класа. Нават это калі нізкі клас там працоўны, тут людзі з гонарам кажуць, уся працоўная класа, у меня там такое, і ось яны з гонарам свой ўжываюць там акцэнт працоўнага класа. То такое ёсць, вось сацыяльная мабільнасць таму ніжэйшая, чым яна магла быць. Вось гэта культуральныя проста бар'еры тут. Вельмі моцныя. Вось. Ну, вядома, ёсць людзі шмат, хто іх пераскоквае, але яны ўсё роўна застаюцца. Прычым гэта бывае, што гэта геаграфічна, гэта вельмі побач. То есть, напрыклад, зноў тут ёсць гэта фінансавы цэнтр, вось, і побач з ім такія вельмі бедныя раёны Лондона. І што вось рабілі, у тым ліку моя фірма юрыдычная, мы прывозілі школьнікаў з гэтых бедных раёнах, ім паказвалі вось гэта фінансавыя інстытуцыі, і вось гэтыя падлеткі былі вельмі ўражаныя, бо кажуць, я ніколі раней не бачыў, каб быў чалавек у строі і там з гальштукам, з крыватам, вось. Бо заўсёды мы толькі бачылі, калі нехта гэта быў там залатым цэпам і ў спартовым касцюме, вось, а ніколі не бачылі кагосьці, які быў прыстойна апрануты. І гэта там 2 мілі, гэта будзе 2 мілі. То есть будзе стаяць гэта там рэгіён з юрыдычнымі фірмамі, раён з юрыдычнымі фірмамі банкамі, а 2 мілі будзе гэта бедны раён, дзе там вось гэтыя падлеткі ходзяць в спартыўных строях і слухаюць там сваю гэта гангстер-рэп. Ось, і просто сапраўды вось гэта іх жыццё, яны не бачаць нічога іншага. І таму тут ось існуюць гэтыя праграмы, просто людзей вось прывозіць, паказваюць свет і гэтак далей. Так. Бацькі цяперашняга прэм'ер-міністра Рышы Сунака, яны індыйскага паходжання, яны эмігравалі ў Брытанію 1960-е з усходняй Афрыкі. Ну і відавочна, што ён дасягнуў вялікага поспеху, стаў прэм'ер-міністрам краіны. Але агулам, наколькі эмігранты з былых калоній інтэграваныя ў цяперашнюю Брытанію? Ну, тут як бы заўсёды была адкрытая краіна, і індусы заўсёды добра рабілі. Напрыклад, Гандзі, калі ведаць, ён быў досыць паспяховым праўнікам в Лондоне ў пачатку 20 стагоддзя. Ён быў паспяховая практыка, пакуль не стаў лідарам нацыянальна-вызвольнага руху. То есть ён быў барыстарам тут у Лондоне. І індусаў шмат працавала в афрыканскіх краінах адміністратарамі, у Кеніі, в Угандзе. То есть адукаваныя індусы, яны заўсёды добра гэта як бы сабе ўладкоўвалі і на брытанскай выспе, і па імперыі. Вось. І тут былі таксама і прэм'ер-міністры, быў калісьці Дызраэлі, які быў гэта габрэй, таксама і вельмі адзін з найлепшых прэм'ер-міністраў 19 стагоддзя. Ён, здаецца, быў хрысціянаваны габрэй, але тым не менш. То есть ён не быў там часткай такой англасаксонскай эліты. То есть тут як бы заўсёды была краіна досыць наконт гэтага адкрытая. А як людзі дабіваюцца, ёсць розныя культуры, конечно, эмігранцкія, і тыя добра тут дасягаюць чагосьці, у якіх упор на адукацыю і добрыя сем'і. Вось тут было гэта статыстычна, яны вось я чытаў статыстыку, яны разглядалі розныя вось этнічныя меншасці, і найбольш і лепш за ўсё ўладкоўваліся людзі, у якіх дзеці заўсёды добра вучыліся, бацькі іх прымушалі вучыцца, і былі гэтыя цэлыя сем'і.
Ось статыстычна у іх быў найменшы працэнт разводаў, і вось такія этнічныя вельмі добра заўсёды там у іх дзеці становяцца там дактарамі, там дантыстамі, праўнікамі, банкірамі. Ось, а тыя наадварот, якія вось слаба вучацца, у якіх там гэтая слабыя сем'і, ты вось наадварот мала дабіваецца. То есть і людзі гэта вось ёсць з розных рэгіёнаў, гэтая культура адрозніваецца, вось нават з некаторых кантынентаў. І ці з расаў, гэта ўнутры гэтай там расы, там ёсць розныя культуры. Вось рэлігія залежыць таксама. Вось. То есть, в прынцыпе, тут як бы краіна адкрытая, і калі ты тут добра, маеш добрую адукацыю, маеш гэта, то так, далёка пойдзеш патэнцыйна, так, і працуеш цяжка. А што здарылася цяпер з мігрантамі па-за былой імперыяй? І вось вы згадалі палякаў, іх папулярнасць яшчэ з 40-х гадоў, але як памянялася іх сітуацыя пасля Брэкзіту? Падчас Брэкзіту зноў-такі стаўся ковід, некаторыя вярнуліся ў Польшу, некаторыя прыехалі. Тут цяжка сказаць, як хто абжыўся. Вось, напрыклад, я ведаю тут польку з Беластока, у яе дачка тут жыве тут, і сын ва Францыі, внукі выраслі ўжо тут Брытаніі. З другого боку Польшы, у яе там бацька і добры дом, а тут яна жыве ў маленькай кватэры, то есть яна проста не ведае, што рабіць, бо там ёсць і плюсы з аднаго боку, так, Польша, там ёсць радня і бацька, і вялікі дом, вось, а тут нейкая кватэрка малая в Лондоне, але з другого боку тут жыве дачка і внукі, і то ўсё такая сітуацыя ў палякаў, бо, конечно, за столькі год яны проста абжыліся і пусцілі гэтыя карані. І вядома, там Польша досыць добрая, я разумею, эканамічная, то есть там працаў хапае, ось, і то есть лёгка людзям вярнуцца, калі яны хочуць вярнуцца, то есть некаторыя вяртаюцца, бо зноў-такі это залежыць, там уже гэта дамы будуць лепшыя, гэта вось. Такого масава я б не сказаў, што ёсць вось пасля Брэкзіту. То есть тут это палякі, якія тут былі, яны маглі легалізавацца і тут жыць стала. То есть як бы нікога не прымушаюць выехаць. Тут гэта можна падаць было не то што легалізавацца, але падаць дакументы, што ты хочаш тут стала жыць і жылі. Тут уже новым нельга прыехаць лёгка. Ось, а тых, хто быў у краіне да моменту Брэкзіту, так, іх жа ніхто не выганяе, яны тут могуць жыць. Просто некаторыя там выязджаюць, што яны хочуць вярнуцца, там, ці хочуць больш дом мець, ці там бацькі старыя, там, ці што, якія іншыя прычыны, вось. Але так нікога не выналі. Ось, такое стаўленне не забыць. Тут, шчыра кажучы, гэта пытанне дэміграцыі, тут пытанне не адкуль людзі, а тут просто гэта не любяць масавай міграцыі, бо гэта, ведаеце, невялікая выспа, я тут кажу, тут густа заселена, тут заўсёды вось у іх ёсць фобія у брытанцаў, што вось прыедзе настолькі шмат людзей, што просто гэта ўсё гэта такі будзе калапс абсалютна і сістэмы здароўя, і транспарта, і дамоў, і ўсяго астатняга. І таму вось гэта фобія вельмі вялікая, вельмі балючая. Ось, і таму, калі яна бачыць, чаму яшчэ здарыўся Брэкзіт, што якраз гэта Меркель пусціла гэтых сірыйцаў неабмежавана ў 15-м годзе. Ось, і брытанцы гэта все паглядзелі на тэлебачанні, навогул тут у іх нават нервны гэты тык быў, і кажуць, так гэта ж яны і да нас ще прыедуць. І тады навогул нашай гэтай сістэме тут і гэтай адукацыі, і медыцыны, і абсалютна хана. І вось гэта яшчэ дадало да того Брэкзіту, што якраз гэта была масавы прыезд сірыйцаў у Еўропу. Ось, і гэта было эксплуатавалася тымі, якія агітавалі за Брэкзіт, што вось гэтыя все сірыйцы, яны будуць у Лондоне заўтра. Ось, і я зробу, кажу, тут такога расавага няма, ці гэта ці з якого рэгіёна. То есть людзі не кажуць, што лепш там мець паляка, чым індуса, ці наадварот. Тут хацелі наадварот казалі, чаму тут гэта еўрапейскі звяз, так, ён крыху дыскрымінуе, чаму тут могуць лёгка прыехаць, напрыклад, румын мыць машыну, але не могуць прыехаць айцішнік з Індыі, людзі пыталіся. Як гэта, як бы сказаць, як гэта, гэта такая некая несумленна неадпаведная сістэма, калі можа такое адбыцца. Калі ўжо мы тут пускаем чалавека на агульных падставах, гэта з усяго свету, і трэба... Зразумела. І я хацеў бы задаць апошняе пытанне. Ці можна ўвогуле казаць пра нейкі тыповы брытанскі характар, ці некалькі тыповых брытанскіх характараў? Можна. Брытанскі характар, вядома, мяняецца з часам, бо калісьці гэта
брытанцы, як вы ведаеце, плавалі па мору і рабілі імперыю. Вось цяпер гэта па мору ніхто не плавае, навогул людзі змяніліся. Они думаюць, што цяпер брытанцы маглі пабудаваць як бы імперыю за морем, бо ўжо не тыя людзі. Вось няма такого вось першапраходніцкага тут імпэту. Як раней, калі людзі маглі, я ж кажу, быць піратамі ці адкрывальшчыкамі, вось гэта як знікла з такого нацыянальнага характару. Но з другого боку, конечно, ёсць брытанцы досыць адносна такія спакойныя, яны паважаюць парадак, яны любяць вось гэта у чэргі ў калейкі станавіцца. Вось гэта заўсёды кажуць. Это пачуццё прыватнасці, вядома. То есть мой дом, там моя, як кажуць, крэпасць, гэта праўда, што нават калі это маленькая кватэра, але все роўна гэтая прыватнасць, гэта вельмі тут гэта адчувальная. Ось. Ну, талеранцыя, я казаў, таму што тут як бы брытанцы ўжо стагоддзямі паўсюль ездзілі, да іх все прыязджалі, таму тут ніколі не было вялікага дзіва, тут людзей розных расаў, розных рэлігіяў. Вось я казаў, тут ёсць фобія гэтых, колькі людзей прыязджае, але ніколі тут не дзівяцца, там адкуль прыязджаюць. І шчыра кажучы, не цікавіцца так. Я калісьці тут працу шукаў, ось я казаў, я з Беларусі, а мне казалі, ну што ты можаш рабіць нам, як бы ўсё роўна, адкуль ты. Ось, это што ты можаш рабіць. То есть это як бы, адкуль ты прыехаў, это не плюс і не мінус, это як бы, нерелевантна. Ось, то есть гэта, конечно, ёсць. Но што ёсць, не прамалінейнасць, то есть брытанцы, конечно, ніколі прама не кажуць нічога. Калі там нешта не падабаецца, яны будуць казаць там 10 хвілін, пакуль зразумееш, што гэта не падабаецца, вось такімі гэтымі абходнымі рэчамі. То есть тут нават калі вось на працы, калі там даеш камусьці гэта фідбэк, трэба яго даваць такі непрамалінейны рэч. Ось тут нават жа мова такая, што гэта смеюцца, што як кажуць, bit of a problem, што гэта маленькая праблема, на самой справе ў брытанскай ангельскай мове это вялікая праблема. Калі тебе нехта кажа, it's a bit of a problem. Ось. То есть тут нават гэта калі там не добра ведаеш ангельскую мову, ты можаш памыліцца, калі так мне ж кажу, што гэта маленькая праблема. На самой справе это чалавек ці кажа, ты маеш вялікую праблему. Ось. Так што вось гэта непрамалінейнасць, конечно, ёсць. Вось. Но таксама характар залежыць ад класы, тут зноў такі гэта крыху. Ось. Ну, ёсць такое, гэта у іх такое ціхае пачуццё гэта гонару за свою нацыю, ці нават, я б сказаў, гэта перавага нейкая, бо вядома, Брытанія стварыла шмат сучаснага свету, вы ведаеце, у 19 стагоддзі, ось, гэта таксама адчувальна, што людзі як бы лічаць, што яны ўсё гэта ўжо бачылі, яны ўжо ўсё гэта, што цяпер толькі іншыя там нацыі для сябе адкрылі, гэта яны ўжо пра ўсё гэта прайшлі, бо яны гэта ўсё прыдумалі ў 19 стагоддзі. Там ад спорту да сучаснай эканамічнай сістэмы, рынкавай і да глобальных всіх рэчаў. Спадар Павел, я выбачаюся, што пераб'ю вас, а вось скажыце, брытанскі гумар, ён яшчэ існуе, так бы мовіць? Гэта нешта асаблівае? Вы з гэтым сутыкаліся? Можаце даць прыклад нейкі? Не, брытанскі гумар ёсць. Адзінае, што, канешне, Брытанія стала часткай культуральных гэтых войнаў апошніх дзесяцігоддзяў, што цяпер гэта гумар вельмі абмежаваны, бо нельга смяяцца ні над якімі характарыстыкамі. І гэта вельмі абмежовы гумар. То есть з аднаго боку, гэта можна зразумець, што людзі не хочуць быць гэта пакрыўдзіць кагосьці, што нельга там смяяцца не з рэлігіі, з расы, там, што нехто там недастаткова разумовы, но з другого боку гэта вялікая частка гумара, гэта як бы знікае з гэтага, бо такія ўжо рэчы, нават якось ранейшую, што нам прыходзіць там, я не ведаю, ірландзец, там і габрэй, гэта ўжо зноў-такі могуць сказаць, это не палітычна карэктна, бо гэта Вось гэта палітычная карэктнасць, гэта моцна гумар, гэта абмяжоўвае. А вы ведаеце які-небудзь палітычна карэктны брытанскі жарт, які яшчэ можна расказаць у цяперашняй Брытаніі? Тыпова брытанскі. Тыпова брытанскі, нават брытанскі, нават не ведаю, стары, які мне Вера Рыч расказвала, ён можа не палітычна карэктны. Это як габрэй у паўночную Ірландыю прыязджае, і яго спыняюць гэтыя IRA, гэта рэспубліканскія такія з ножамі, з пісталетамі, і кажуць, ці ты католік, ці ты пратэстант. І ён кажа, я габрэй.
і тыя стаяць і кажуць, Патрыка, ты калі-небудзь чуў пра габрэя? Кажа, не. А ты, Кевін, чуў, хто такі габрэй? Не. І тады яго пытаюцца, а ты каталіцкі габрэй ці пратэстанцкі габрэй? Вось такі вось брытанскі гумар. Цяпер ён можа, я кажу, не прайсці, але вось тады гэта праходзіў. Гэта мне яго Вера Рыч расказвала, так. Я патлумачу яшчэ, может быть, хтосьці з нашай аўдыторыі не ведае. Вера Рыч — это знакамітая паэтка, перакладчыца беларускай літаратуры на ангельскую мову. А нашым госцем сёння быў Павал Шаўцоў. Ён намеснік старшыні згуртавання беларусаў у Вялікай Брытаніі, апякун лонданскай бібліятэкі імя Францішка Скарыны і міжнародны юрыст. Ён працаваў у Лондане з 90-х гадоў. Дзякуй вам вялікі за гэтую гутарку. Вельмі прыемна, дзякуй. Я нагадаю, гэта быў падкаст «Куды коціцца свет». З вами Алексей Знаткевич. Калі вам гэта бяспечна, пастаўце лайк пад гэтым відэа. Гэта дазволіць пабачыць яго большай колькасці людзей. І не губляйце свабоды. Куды коціцца свет?